Чорнае і белае, прыгажосць і пачварнасць, каханне і нянавісць, жыццё і смерць. Адзінства супрацьлегласцяў у палотнах і ў жыцці Эдуарда Кувко. И в искусстве так всегда вместе идет красивое и безобразное. Ну, в моих картинах, в моем творчестве всегда присутствует красота. Может, она не видна непосредственно на холсте, но она чувствуется, она подразумевается. Красота духовная. Яго лёс – адлюстраванне драматызму эпохі, складанай і супярэчлівай. А вайна – глыбокі шрам на душы. Спачатку яе пачварныя абліччы з'явіліся на палотнах, а ўжо пасля ва ўспамінах на паперы, дакладней спачатку, 22 чэрвеня 41 года, у яркі сонечны дзень, з-за двух белых воблачкаў з'явіліся два самалёты, якія скінулі бомбы на ваенны гарадок і аэрадром. Было гэта ў горадзе Праскурова, на Ўкраіне. Так для Эдуарда Кувко пачалася вайна. Яму было толькі 20, і паспеў ён скончыць сямігодку Дэабазерскі лесатэхнічны тэхнікум, што ў Архангельскай вобласці. А вось у Яраслаўскім мастацкім вучылішчы, куды душа прывяла, не давучыўся. Таму што далей была армія, а перад самай дэмабілізацыяй усе юнацкія планы парушыліся. У мірнае жыццё уварваліся два нямецкія самалёты, якія далі адлік іншаму вымярэнню часу. 2 месяцы адступаў з баямі 77-й стралковы полк 6-й арміі, у складзе якога разам з усімі глытаў пыл украінскіх дарог малады сяржант Кувко. А потым быў плен. У вялізарны гліняны кар'ер пад мястэчкам Умань сагналі дзесяткі тысяч ваеннапалонных. Менавіта тут ён убачыў, як прыніжаныя і падначаленыя чужому парадку людзі праяўлялі сваю сутнасць. Вот эпизод, могу рассказать, очень хорошо я его запомнил, но это уже в плену. Говорит, согнали немцы солдат в котлован, загнали. Котлован Платонова читали? Чудовищная жара, воды нет. Говорит, все в котловане. Немцы привезли цистерну воды большую. Пожалуйста, подходи, пей. У этой цистерны свалка образовалась. Немцы раз предупредили, поставили наверху пулемет. Стали стрелять. Вот такой был эпизод. І не верылася, што зусім нядаўна было мірнае жыццё. Нарадзіўся Эдуард Кувко 4 сакавіка 1921 года ў Цвярской губерні, а вось дзяцінства прайшло ў Гомелі, там і пачаў маляваць. У рукапісах распавядаў, вучыцца было няма дзе, але цяга да творчасці брала сваё. Ужо ў старэйшых класах Эдзік лічыўся мастаком. А потым сям'я вымушана была пераехаць. У далёка-Архангельскай вобласці домам для Эдуарда Кувко і яго двух малодшых братоў стала будка пуцявога абходчыка на станцыі Пермілава. Там галава сямейства Станіслаў Кувко працаваў на чыгунцы. Апынуліся ў чужым краі пасля арышту і высылкі бацькі ў 1929 годзе. Знакаміты артыкул 58 крымінальнага кодекса РСФСР абвінавачванне ў антысавецкай агітацыі. Пазней Эдуарду Кувко дадуць 10 гадоў па тым жа артыкуле. Будзе гэта ў пераможным 1945. Вось такія жыццёвыя павароты. И вот это вот поколение 20-х годов, я считаю, что вот за этот отрезок времени, начиная с 20 века, первые годы и 20-е, это самое поколение, которое было кинуто в мясорубку, в такую Великой Октябрьской социалистической революции, гражданской войны, 1937 год, Вторая мировая война. Хто ведае, як бы склаўся лёс, калі б не цяга маляваць, нават у нечалавечых умовах фашысцкіх застенкаў. А вообще, говорит, чудовищная была обстановка, и он выжил просто чудом, что умел рисовать. Ну и потом погнали в Германию, все, и там, значит, всю войну, по сути дела, он там находился. Портреты рисовал. Портреты немцев рисовал. Только поэтому выжил. А в наших лагерях то же самое. Если бы не рисовал, наверное, бы не вернулся назад. Партрэты нямецкіх начальнікаў і іх жонак, роспіш шкатулак і парцігараў, а пазней памяць выдавала вобразы сведчання страшных будняў ваеннага часу. І з'яўляліся цэлыя цыклы, няскораныя, а свінцем.
Асноўнай тэмай маёй творчасці было і засталося. Чалавек супраціўляецца гвалту, прыгнёту. Так казаў сам Кувко. Пра гэта і карціна «Няскораная». У мастака дзве Германіі пад скляпеннем гатычнага сабора. Тут, побач з партрэтам Альбрэхта Дюрера, майстра заходнееўрапейскага рэнесансу, дымныя печы канцлагеру. Эпоха адраджэння і Трэці рэйх. У цэнтры абліччы тых, хто паўстаў з нябыту і не скарыўся. Когда эта работа появилась на выставке, на него обрушился шквал критики. Это не художественное произведение, это плакат. Вся атрибутика плакатов присутствовала. Где героика? Где былинные богатыри? В общем, выдержал он большой бой. Но дело в том, что он ведь писал свои работы не отстраненно, не откуда-то с высоты лет прожитых. Он сам это пережил, он через это прошел. Поэтому это правда жизни, это то, что было. Вобраз чалавека няскоранага неаднойчы паўтараецца на палотнах Кувко, і часцей за ўсё ён абагульнены, як і ў цыкле работ «Освенцим». Он все эти годы провел в одном лагере. Но дело в том, что немцы постоянно перебрасывали какие-то группы военнопленных, евреев, сортировали их. И часто из Освенцима, Бухенвальда попадали заключенные в этот лагерь в Верхней Силезии. И Эдуард Станиславович беседовал с ними вот по их рассказам. Передавались они, конечно, шепотом, не дай бог кто-то услышит, донесет, это верная смерть. Вот по этим рассказам он впоследствии писал свои работы. Постаці людзей – вобразы сімвалы ахвяр фашызму. Асуджаныя на смерць у газавых камерах і канцлагерных печах перад адкрытай чорнай прорвай вечнасці. І з'яўляюцца німбы як сімвал неўміручасці, а палотны мастака – суд памяці чалавецтва. В своей серии «Вязни фашизма» Эдуард Станиславович достаточно много внимания уделяет вот этой теме евреи. Есть работа такая «Еврей». Молодой человек с сумкой через плечо, куда он собрал там нехитрые свои пожитки, со звездой Давида на груди, готовится к своему последнему пути. Скоро он попадет в концлагерь, будет либо замучен, либо отправлен в газовые камеры. Судьба их была известна заранее. Ад карцін разважанняў, карцін метафор да партрэтных абагулена-зборных вобразаў. Пра тое, як выжывалі, палатно «Талерка супу». Есть у него работы, которые как раз показывают вот этих сломленных, обессиленных, ни на что не надеющихся узников. Голод. Человек, кто-то говорит, что сидит за столом, мне кажется, он лежит на нарах, опираясь на бортик нар. Взгляд совершенно пустой. Он ушел в себя. Он уже ни на что не надеется. Он потерял веру. Але тут жа побач вобраз чалавека, які не губляе надзею вырвацца за межы лагерных засценкаў, нават коштам жыцця. Да самага 45-го Кувко ў канцлагеры Ламсдорф вытрываў і выжыў. Пазней ён скажа: «Пад ценем свастакі у нас забівалі людзей». Памяць, акрамя волі мастака, вяртала яго зноў і зноў у тыя мясціны. Праз шмат гадоў ён прыедзе туды і напіша карціну «Памяці вязняў Ламсдорфа». Аўтапартрэт з асобамі тых, хто бачыў смерць. Ён выжыў цудам просто у палоне, скажем. Это была вайна таксама. Вот такая война. И в такой войне удзельнічала вельмі шмат военных, военнопалонных Советского Союза. Так, мы адчулі, что гэта такое фашизм. Что такое война увогуле? Какая-то страшная рэч. Не дай Бог повтораться. 1945. Самы, здавалася, шчаслівы год. Толькі ўдыхнуў вольнае паветра перамогі, як пачаліся новыя выпрабаванні. Спіраль лёсу зноў павяла па этапах ужо іншых лагераў – гулага.
На пару месяцев я служил в армии, а потом меня забрали. И помог меня посадить такой же коллега, как я. Тоже был в плену. Потом мне показал следователь. Такая папка была, он писал в неделю два этих самых. Два донесения, чем Кувко занимается. І зноў праверка на трываласць. Як і ў нямецкім палоне, там ярчэй і выразней дабро і зло, белае і чорнае. І калі, скажем, у фашысцкім канцлагеры ён ведаў, што ён палонны, што ён змагар, што ён, ну, як бы пакутае за радзіму, то тут была крыўда. Тут быў боль, была такая стрэмка ў сэрцы. І эта стрэмка вылілася, эта боль выліўся ў палотны, і гэтым палотнам верыш, бо это сапраўды было перажыта, это было сваё, это было пройдзена, это было непрыдуманае. Сказаць пра гэта, як у літаратуры сказаў Шаламаў і Салжаніцын, у жывапісу сказаў ён толькі адзін, таму што пра лагеры фашысцкія гаварыў Міхайл Андрэевіч Савіцкі, а вось закрануць тэму другіх лагероў, а мы ведаем, колькі франтавікоў з адных лагероў паехалі ў другія, і гэта факт. Дзве карціны, амаль як пад капірку. Але на адной строй палонных пад пільным вокам нямецкага наглядчыка, а на другой вязні сталінскіх лагераў. Цыкл карцін абвялі Гайчыннай і як працяг палотны з жыцця гулагу. І там здрада і пераадоленне, любоў і нянавісць, лютасць і пяшчота, жыццё і смерць. Конечно, быть у себя дома, среди своего народа, и тебя водят под конвоем, жить за проволокой, и быть у врага в плену. Другое дело, то вот чувствовал себя, эти люди себя чувствовали героями, как-то сопротивлялись врагу. Гэта там, у фашысцкіх застенках, а тут вось яны, вязні, усе розныя. Напрыклад, Бугор, чалавек, які асвоіўся ў гэтым гулагаўскім пекле, які ўмее нападаць і абараняцца, калі трэба. Ён брыгадзір, так званы начальнік над сваімі калегамі. Ёсць у серыі партрэтаў Кувко і вобраз Дастаеўскага. І наўрад ці гэта выпадковы выбар. Некая была блізкасць духоўная з творчасцю Дастаеўскага. Што-то ён знаходзіў для сябе такое ў пошуках, зноў жа, можа быць, чытаючы Дастаеўскага, зноў жа апраўданню таго, ці разуменню таго, што ён перажыў. Вот гэтыя шляхі чалавечыя непрадказальныя, пакуты гэтыя, непрадказальнасць гэтага зла, гвалту, я не знаю, подласці чалавечай. Ну, все это, можа быць, што-то ён знаходзіў. Вось яны, героі Дастаеўскага з яго аповесці «Запіскі з мёртвага дома». Абсалютна розныя, яны вымушаны жыць па адных і тых жа правілах. Толькі хтосьці губляе ўсе свае чалавечыя якасці, а хтосьці, як і героі карцін Кувко, не мяняе жыццёвыя пазіцыі. Я думаю, Эдуард Станіславович маляваў тых людзей, якія былі яму цікавыя. Цікавыя па нейкіх, можа быць, творчых набытках, цікавыя па духоўнаму свайму стану, па душы сваёй. Ну і мастак заўсёды звяртае ўвагу на аблічча, так сказаць, чалавека, паколькі у нашых вачах, у нашых тварах перадаецца таксама нейкі характар, нейкая сутнасць наша. І ён шукаў эту сутнасць у гэтых тварах, знаходзіў. Он, мне здаецца, не маляваў выпадковых людей. Он никогда не был придворным художником. Вот это говорит о его величии духа, о силе духа, о том, что он не сломался. Высокая мораль, понимаете, высокая мораль. И, как сейчас говорят, в эпоху итальянского нереализма говорили, экзистенциализм, то есть заострение всего происходящего, пропустить через себя. Только тогда можно понять Достоевского на 0,01%, понять на 0,01% Солженицына. Пока сам не оденешь ватник зэка, никогда этого не почувствуешь, понимаете. Он все это прошел и не скрывал это. Ён прайшоў і адчуў, і распавёў у сваіх карцінах. Іван Дзянісавіч, адзін з іх. Кувко казаў, гэта пасля таго, як прачытаў Солженіцына. Вдохновил его как раз повесть Солженицына. Появился прецедент. Разрешили вот это обнародовать. То, что творилось
в лагерях, исправительных трудовых лагерях наших. Поэтому он и взялся за эту тему. Если бы не появилась вот эта повесть, вряд ли бы он осмелился что-то написать. Ёсць і партрэт самога пісьменніка. Дарэчы, у сям'і Кувко захоўваюць ліст Салжаніцына. Там ён выказаў думку, што такія палотны, як у Кувко, не мог бы стварыць чалавек, які не прайшоў лагераў. Гэта ў адказ на просьбу аднаго з сяброў мастака пасадзейнічаць выставе Эдуарда Кувко ў Амерыцы. Выстава, дарэчы, адбылася, прычым паспяховая, і потым кожны год з 1992 па 96 за акіянам праходзілі персанальныя выставы мастака. Галоўная тэма работ – тэма лагераў, тэма гвалту над асобай і непакорнасць, дабро і зло, любоў і нянавісць, жыццё і смерць. Гэты боль, гэтая крыўда жылі ў ім да апошніх дзён. Самыя лепшыя гады жыцця, так сказаць. За што? Вот самае такое страшнае пытанне. За што? За што? Гэтая крыўда жыла ў ім. Але ён, я думаю, ён неяк змог атуліць прыгажосцю то, якую ён маляваў. Тварамі людскімі, вачамі, характарамі, кветкамі, жанчынамі, якіх ён маляваў. Это все неяк, я думаю, згладжвала гэта. Нельга чалавеку жыць адным болем. Ён проста сапраўды або, не дай Бог, сап'ецца, або яшчэ нешта здарыцца. Боль, нават фізічны, не рэкамендуюць нам дактары, а маральны бок пераносіць, трываць, это яшчэ цяжэй, чым фізічна. Рассказывал мало на эту тему. А писал он картинами. Вот все доказывал, что вот что было, что видел, что прошел. Я вот так и не представляю, что такую жизнь прожить и остаться таким человеком. Ну и талант или его сын, это тоже, говорится, то, что делает сегодня его сын как художник, это же тоже как бы влияние отца. Значит, отец сумел дать ему какое-то творческое начало, а не подавить в нем, каким-то мрачным мыслям подавить в нем интерес к жизни. Эдуард Станіславович – это партрэтыст, выдатны партрэтыст. Ён сябраваў, мы то не маглі быць сябрамі, у нас такі ўзроставы бар'ер, а ён сябраваў з кіраўніком нашай пісьменніцкай арганізацыі, прафесарам Владзімірам Калеснікам, дамаляваў яго выдатны партрэт, як мне здаецца. Ім было пра што пагаварыць, той партызаніў, той ваяваў. І абодва былі інтэлектуалы. Абодва, так сказаць, глядзелі на свет, на жыццё праз нейкіх прызму свайго роздуму, сваіх думак, сваёй філасофіі. Ён напісаў партрэт Алеся Каско, нашага выбітнага паэта. Сам быў інтэлектуал і сам хацеў пісаць людзей, якія думалі, якія жылі праблемамі, хай не ўсёй краіны, но, па крайней меры, праблемамі важнымі для нашай краіны. Як ні парадаксальна, менавіта гады знаходжання ў лагерах сталі часам станаўлення Кувко мастака. Прычым уменне маляваць партрэты выратавала яго. Ён маляваў і паліцэйскіх, і салдат, быў кімсьці накшталт фатографа. Гэта стала своеасаблівай школай вывучэння натуры, и Кувко досягнул недрэнных вынікаў. Но вот я помню только, что он часто говорил, что его образование, он своему образованию, самообразованию, он обязан лагерям. Потому что ведь в лагеря же ссылали самых лучших. Там интеллигенция сидела. Вот там он образовывался, там он общался с ними. Пасля, калі засталіся ў мінулым і нямецкі палон і 8 гадоў сталінскага гулагу, яшчэ доўга за Кувко цягнуўся шлейф ворага народа. Знаёмае пачуццё яшчэ з 30-х. Толькі тады Эдуард старанна хаваў, што ён сын ворага народа. И время было такое, что моя бабушка так боялась всего, что уничтожила все документы, касающиеся польского происхождения и вообще все подробности. Дед там и умер. И потом она тщательно скрывала абсолютно всякие сведения о семье, обо всем. И многое, конечно, передалось отцу. Там, страх перед тем режимом, да, перед этой машиной. Прыгажосць свету брала сваё. Таму неад'емнай часткай творчасці Эдуарда Кувко сталі пейзажы, партрэты сучаснікаў, нацюрморты. Ён наогул шмат працаваў. Пасля вызвалення са сталінскіх лагераў, прыехаўшы ў Брэст, нарэшце змог заняцца любімай справай. Как он когда-то, помню, выразился, что он начал жить
Когда умер Сталин, последняя его отсидка была, и он вышел в 1953 году. Говорит, только тогда он начал жить. Вот такая была фраза. Вот надо сказать, что вот это вот кусок жизни, где я жил. Жил как мог, ну, на полную, так сказать, полную отдачу. Очень много работал. В первое время работал очень много, потому что нужно было поступить в Союз. А мне, тем более, с моей биографией, было очень трудно начинать. Так что нужно было так работать, чтобы заметили. Всю жизнь было самообразование. А как он радовался, гордился даже, когда его работа «Памяти узников» Ламсдорф попала на всесоюзную выставку. Я говорю, куда, Эдуард Станиславович? Поеду в Москву. Ты знаешь, попала работа. Я говорю, конечно, на такую выставку попасть. Всесоюзная выставка – это событие. Это на Луну слетать легче, наверное, можно было. Представляете, такая громадная страна, сотни художников, и попадаешь на выставку. Он попал на выставку с такой работой. Жыццё загартавала Кувко. Прайшоўшы выпрабаванне, ён не азлобіўся і не апусціў рукі. Даводзілася даказваць сабе і іншым, калі ёсць Божая іскра і ёсць непераможнае жаданне займацца творчасцю, не страшныя аніякія перашкоды. С огромным трудом он устроился на работу в художественно-производственные мастерские. Не хотели брать. Это же враг народа. Он был реабилитирован, вы понимаете, что было? Дело в том, что не будь Кувко личностью, он не состоялся бы как художник. Художник Кувко. Очень сильный, очень неудобный художник. Очень прямолинейный, честный человек, которого жизнь в такую мясорубку кинула, что не каждый может даже в самом страшном хичкоковском романе или фильме, вернее, нафантазировать так. Это, к сожалению, было не фантазия. З 1964 года Эдуард Кувко – член Беларускага саюза мастакоў. Быў ён і старшынёй мастацкай рады. Тыя, хто ведаў Кувко, распавядаюць пра яго бескампрамісны характар. Он просто не сломался. Вот это ценность большая. Он не сломался, не сконтрился, как говорят, не остался таким крепким. Мне нравилась его бескомпромиссность и нетерпимость к слабым работам. Выставком отвергал работы, никто, недовольные были, но и не вывешивали, понимаете. Вот этим мне он и нравился. Вот жаль, что такие люди, конечно, уходят, но в нашей памяти, пока мы живы, они с нами. Ад тэмы вайны ён так і не змог адысці. У адным з артыкулаў прызнаўся, што пасля вайны стаў задумвацца над уласным шляхам мастака і раптам зразумеў, для яго ніколі не надыдзе час пасля вайны. Люди пишут красивые картины, а я вот все не могу оторваться от своих арестантов. Да, такая мысль у меня бывает, что а не дай бог, это может повториться. А такие симптомы, увы, заметны. Ён любіў кветкі, ён любіў маляваць прыгожых жанчын. Это натуральна для мастака. Нягледзячы на такую страшную цяжкую біяграфію, гэта жыло ў ім да апошніх дзён яго жыцця, бо мне пашчасціла гаварыць з ім ужо незадоўга да сыходу практычна ягонага. Ён глядзеў нават на гэтую перспектыву, як бы ўжо і недалёкую, але аптымістычна. Ён хацеў пісаць, ён хацеў маляваць, ён хацеў жыць. Мне сны снятся, правда, трудно рассказать. Вот вчера снился сон такие, сплошь картины. Да того ж прекрасная картина. Откуда они берутся? Это вся моя жизнь. Я всю жизнь стремился быть художником. Ён пісаў, каб мы зразумелі, што белае добра відаць, калі побач чорнае, што дабро і любоў здольныя перамагчы зло, аб тым, якое жыццё шматграннае і непаўторнае, і за яго варта змагацца.